Дорогие сябры, апошнім часам мы сутыкаемся с вельмі цікавай практыкай вядзення адміністратыўнага працэсу ў нашай краіне. Калі дэманстрантам, якія ўдзельнічаюць у масавых мерапрыемствах, пратаколы дасылаюцца поштай, альбо ўвогуле не дасылаюцца, яны даведваюцца пра тое, што дачыні да іх вядзецца працэс непасрэдна ў будынку суда. І нават Мінскі гарадской суд на тыя скаргі, якія мы пішам, у частцы несаблюдзення працэдуры, якія ўстаноўлены процессуальным выконавчим кодексом административных правопорушениях, нам говорить про то, что доводы скарги, про то, что протокол не представлялся для подпису, то, что он не досылался человеку, является совсем неистотным. Тому мы вырешили привести процессуальный выконавчий кодекс Республики Беларусь в отповедность с иснующей новой практикой. Таким чином, артикул 4.1, який регулює правы і абавязкі асобы, дачыненне да якога вядзецца адміністратыўны працэс, у прыватнасці ведаць, чым ён вінавачваецца, даваць тлумачэнне, адмаўляцца ад тлумачэння, прадставляць доказы, заяўляць свае хадайніцтвы, знаёміцца з пратаколам адміністратыўнага правапарушэння, упісваць туды свае тлумачэнні, ён больш нам не патрэбны. Я думаю, што мы можам таксама пазбавіцца і ад артыкула 10.2 кодекса, які гаворыць тое, што копія пратакола павінна вручацца пад распіску чалавеку, дзе ён мусіць можа зрабіць адзнаку і патлумачыць свае бачанні сітуацыі, таксама нам не патрэбны. Ну, таксама я думаю, што нам не патрэбны артыкул кодекса 2.2, які гаворыць, што парушэнне палажэнню дадзенага кодексу пры вядзенні адміністратыўнага працэса цягне ўстаноўлена законам адказнасць і прызнанне рашэнняў, прынятых па справе, несапраўднымі, не маючы юрыдычнай сілы. Гэта нам таксама больш не трэба. І, в прынцыпе, я думаю, што трэба ісці ад жызні, сябры. Я прапаную максімальна спрасціць адміністратыўны працэс і дасылаць гатовыя пастановы аб накладанні штрафу адразу на пошту грамадзянаў, альбо выдаваць квітанцыю аб аплаце штрафу адразу на дэманстрацыі. Дзякуй за ўвагу.